Милований у Христі Пану, брати і сестри, усі люди доброї волі. У святи Божого народження ми з глибини серця узносим небесному Отцу гімн радості, удячності і прославлення. Злучаючи наші голоси з хорами ангельських войсків, ми співаємо хвала на вишинях Богу, а на землі спокій людям доброї волі. Урочисто відзначаючи прийстя Сина Божого у світ, мы прославляем неспостижный цуд Божией любови. Такой великой, безмежной и безумовной любовью Бог полюбил кожного человека, что в особе Иисуса Христа став Еммануелем, Богом з нами, і поселився серед нас. Ён увайшов у штоденність нашого життя, каб ми були упевнені, що у кожній ситуації, у кожному досвіді, з якими ми можемо сутикнутися, Пан Єсус з нами. Ніколи не покине нас, заўсёды ёсць і будзе на нашым баку. Ці можа быць для чалавека большая радасць, чым усведамленне, што ён любімы, прычым любімы самім Богам? Ці існуе якаясьці сіла, якая магла б нас аддзяліць ад бясконцай Божай любові? Чым больш мы адкрываем сэрца на гэтую любоў, чым больш дазваляем ёй даваць належны кірунак нашым думкам, словам і ўчынкам, тым больш адчуваем у сабе благаслаўленне міру. Святы Отец Леў XIV адразу пасля абрання на апостальскі пасад, калі ўпершыню удзяліў благаслаўленне гораду і свету, казаў аб дары міру, які Христус Пан нясе ўсяму чалавецтву. Гэты мір паходзіць ад Бога, які любіць усіх нас без выключэння сваёй безумоўнай любоўю. Такі мір з'яўляецца неўзброеным і разброівае. Ён пакорны і трывалы, бо заснаваны не на страху і сіле, але на любові і справядлівасці, адзінстве і братэрстве. У гэты цудоўны святочны час ахопліваю ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, сваёй малітвай і прашу нованароджанага збаўцу прынесці вам благаслаўленне міру. Няхай у вашых сэрцах, у вашых дамах, там, дзе вы вучыцеся, працуеце, у вашых парафіях і супольнасцях, у нашай айчыне і ва ўсім свеце усталюецца сапраўдны Божы мір. А разам з ім любоў і радасць, дабрыня і цеплыня, цярпелівасць і чуласць, аптымізм і надзея. Няхай як за вігілійнымі сталамі, так і ў кожны дзень у нашых сэрцах будзе дастаткова месца для тых людзей, якія хворыя, якія пакутуюць, якія бедныя і самотныя, засмучаныя і нешчаслівыя, людзей пажылога ўзросту і тых, хто сутыкаецца з якойсьці сацыяльнай ізаляцыяй. Зробім усё, што ў нашых сілах, каб іх дасягнула святочная радасць і цяпло Божай любові, якая лечыць раны чалавечых сэрцаў. Дарагія браты і сёстры, няхай у новым 2026 годзе Пан Бог адорвае вас добрым здароўем, душэўным ладам, асабістым шчасцем і поспехамі ва ўсіх важных для вас справах. Няхай кожны дзень праходзіць пад знакам міру і Божага благаслаўлення. Памятаючы пра вас, дарагія браты і сёстры, у сваіх малітвах ля ясляў нованароджанага збаўцы аднаўляю сваю гарачую просьбу маліцца за мяне. Радасных вам святаў!